У Беларусі каранціну з нагоды коронавіруса афіцыйна няма, але пачынаецца каранцін народны. У дзяржаўных тэатрах ідуць спектаклі, а вось клубы, галерэі і прадзюсары адмяняюць свае івенты, хоць гэта сур'ёзныя фінансавыя страты. Як даюць рады ва ўмовах самаізаляцыі культурныя жыхары і творцы Гомля і дзе шукаць мастацтва ў новых умовах, даведваўся Олег Рудавусаў. Для прыняцця рашэнняў ці закрывацца на каранцін установам, як і людзям, патрэбныя незалежнасць і грошы. І калі незалежныя клубы, прадзюсары і галерэі проста адмяняюць свае імпрэзы, то з дзяржаўнымі ўсё складаней. Так, гомельскі тэатр лялек і абласны драмтэатр паказы працягваюць. У абласным тэатры на 11 красавіка нават рыхтуецца прэм'ера паводле Чэхава. Мясцовы гарадскі моладзевы тэатр адмяніў паказы, але, каб не згубіць гледача, прапаноўвае ў сацыяльных сетках ранейшыя спектаклі ў запісе. Ува ўмовах пакуль толькі хутчэй добраахвотнага каранціну творчыя беларусы ўмеюць знаходзіць небанальныя рашэнні. У галерэі імя Вашчанкі можна цяпер замовіць індывідуальную экскурсію. Там пачаў працаваць праект «Сам-насам з мастацтвом». Наверное, самоизоляция хорошо, но если вы придете сюда одни, и тут никого не будет лишь искусства, а дома от искусства ничего плохого не будет, в отличие от людей. У галерэі творы Вашчанкі, Андры Матыса, Таццяны Гершгорынай, а таксама можна ўзяць удзел у праекце «Я мастак, я так бачу», то бок прынесці свой уласны твор, які потым стане часткаю супольнай выставы. Калі ж вам бліжэй народная творчасць, насустрач ідзе і Веткаўскі музей. Дзверы там не закрытыя, але актыўна запрашаюць на онлайн-лекцыі па серадах. Найбліжэйшая лекцыя ўжо 8 красавіка. Бліжэйшая сітуацыя паказвае, што нечага шастаць зараз все-таки по музеям, по нейкім людным месцам, больш часу надаць сабе, магчыма, самаадукацыі. І вот якраз такі з пункту погляду самаадукацыі музей ідзе насустрач. Гараджане ж даволі ўмела прыстасоўваюцца да новых культурных фарматаў. Новыя тэхналогіі служаць нам добрую службу. Интернет, настольные игры с детьми, телевизор, развлекательные программы по телевизору. Я считаю, что я в данном случае не страдаю от этого, от закрытия. Я считаю, что это нас спасет. Через интернет. Вчера вот, например, цирк Дю Солей показывали, часовая прямая трансляция была, тоже было весело. Ну, то есть вот такие вот какие-то развлекательные мероприятия проводим. По-другому никак, потому что все закрыто. Но развиваться надо, книжки читаем. Смотрю фильмы. Ну и все, в принципе. У меня учеба, поэтому нет времени. Я вообще очень люблю читать. По-моему, это прекрасное занятие. Зразумела, што новая сітуацыя адаб'ецца як на спажыўцах культурнага прадукту, гэтак і на творцах. Адзіны дакумент, які на сёння рэгулюе працу культурных установаў, рэкамендацыя Міністэрства аховы здароўя пазбягаць грамадскіх месцаў. Творцы і гледачы спадзяюцца на ўласную кемлівасць, ды вучацца існаваць у новых умовах. Олег Рудавусаў, Белсат.